Амаль на 650 злачынстваў менш, чым за аналагічны перыяд мінулага года. Вынікі работы за першае паўгоддзе 2012 падвялі ва ўпраўленні ўнутраных спраў брэсцкага аблвыканкама. У цэлым лічбы выглядаюць аптымістычна. За 6 месяцаў гэтага года ў органы ўнутраных спраў паступіла амаль на 10% менш заяў і паведамленняў аб злачынствах, чым у такі ж перыяд мінулага года. Увогуле, сёння ўзровень злачыннасці ў Брэсцкай вобласці найменшы з усіх рэгіёнаў рэспублікі. На жаль, ёсць і непрыемныя факты. Так, у студзені адзначалось павелічэнне колькасці крадзяжоў у Камянецкім, Брэсцкім, Кобрынскім, Лунінецкім, Бярозаўскім раёнах, а таксама ў Баранавічах і Пінску. На 17% узрасла колькасць цяжкіх і асабліва цяжкіх эканамічных злачынстваў. У пачатку года адзначаўся рост колькасці групавой злачыннасці сярод непаўналетніх. Зараз сітуацыя застаецца стабільнай, і гэта, на думку праваахоўнікаў, шмат у чым дзякуючы профилактычным мерапрыемствам. Удалось развить работу студенческих отрядов и нам туда вклиниться, благо мы получили поддержку Министерства образования в этой части. Конечно же, волонтерская деятельность тоже у нас не останавливается. Вопросы такого патриотического воспитания этой группы молодежи, тоже мы этим занимаемся. Мне разбито все по категориям, где, куда, кто был пристроен. У цэнтры ўвагі супрацоўнікаў міліцыі былі таксама пытанні прафілактыкі сямейна-бытавых правапарушэнняў, крадзяжоў, дарожнай бяспекі. Асаблівую ўвагу Уладзімір Сычэўскі засяродзіў на недапушчэнні росту злачыннасці сярод раней судзімых грамадзян. Гэтым і іншым пытанням будзе нададзена больш пільная ўвага і ў другім паўгоддзі.